На наступны дзень пасля афіцыйнага прызнання Лукашэнкам Крыму як тэрыторыі Расіі падпісаны пратакол аб кошце расійскага газу для Беларусі на 2022 год. Цэны застануцца ранейшымі і паводле Міністэрства энергетыкі складуць $128 52 цэнта за 1000 кубаметраў. Пры гэтым, як заяўляў Пуцін у верасні, да 1 снежня 2023 года будзе падпісаны дакумент пра стварэнне аб'яднанага рынку газу ў межах саюзнай дзяржавы. У эфіры «Аб'ектыў» мяне завуць Александра Пуціла і сёння ў нашай праграме. Дзяржсакратар США раіць Лукашэнку адмовіцца ад выкарыстання мігрантаў ва ўласных мэтах. Мы закликаем режим спыніць выкарыстанне мігрантаў як палітычную зброю. Цяпер Менск гатова пайсці на любыя саступкі. Рэакцыя на прызнанне Крыму расійскім. Лукашенко хотел бы, чтобы Москва подтримала его вариант транзита улады. Арганізатар міграцыйнага крызісу пагражае Захаду спыніць транзит энерганосьбітаў. Когда меня будут душить поляки или еще какие-то там, я буду смотреть на какие-то контракты. Наколькі Украіна гатовая далучыцца да НАТО, будуць вырашаць чальцы альянсу, а не Расія. Пра гэта заявіў генеральны сакратар паўночна-атлантычнага блоку Йенс Стольтенберг падчас прэс-канферэнцыі ў Рызе, праведзенай пасля сустрэчы кіраўнікоў замежна-палітычных ведомстваў краінаў НАТО. Апрача таго, альянс паабяцаў, што працягне палітычнае і практычнае падтрыманне Грузіі ды Украіны. Падрабязней пра гэта з месца падзеяў Александр Папко. Россия заплатить высокую цену за напад на Украину от широких экономичных санкций до дальнейшего узмацнения Паўночна-Атлантычнага альянсу по ўсходняй Европе. Так вынікі сустрэчы с министром замежных справаў Украины подвел Йенс Стольтенберг. Любая будучая российская агрессия будет каштаваць дорого, иметь сур'ёзныя палітычныя и эканамічныя наступствы для России. Россия не мае права усталёваць сферу ўплыву и вызначаць лёс іншых нацыяў. Глава украинской дипломатии Дмитро Кулеба приехал у Рыгу, каб распавесці пра рост расійскай вайсковай пагрозы ля украінскай мяжы. Таксама ён абмеркаваў, якую дапамогу можа атрымаць ад альянсу у бліжэйшы час. Паводле Дмитра Кулебы, калі дзейнічаць скаардынавана, можна пазбегнуць найгоршага сцэнару. Гэта значыць вайсковай аперацыі Расіі. Альянс дапаможа Украіне не толькі дэкларацыяй салідарнасці, але і пастаўкамі ўзбраення. Пра гэта заявіў міністр замежных справаў Угоршчыны Петар Сіярта. Мы без сумневу будем абмяркоўваць гэтае пытанне. Тое, што для нас крайне важна, гэта каб у рэгіёне захаваўся мір. У нас усіх дрэнныя ўспаміны пра халодную вайну, і мы не хочам яе паўтору. Не толькі кіраўніцтва Расіі, але і Беларусі абвастрае сітуацыю ў рэгіёне. Міграцыйны крызіс сярод галоўных тэмаў сустрэчы назваў дзяржаўны сакратар ЗША Энтані Блінкен. Паводле яго словаў, услед за санкцыямі Брусэля супраць Менска пойдуць і санкцыі Вашынгтона. Мы закликаем режим спыніць выкарыстанне мігрантаў як палітычную зброю. Мы закликаем режим паважаць дэмакратыю, правы чалавека і закон. Кіраўнік грузінскай дыпламатыі Давід Залкальяні прыехаў у Рыгу, каб падзяліцца поспехамі, якіх дасягнула ягоная краіна на шляху інтэграцыі з альянсам. Калі ж гэты шлях прывядзе да ўступлення Грузіі ў НАТО, міністр не адказаў. Паводле яго, Грузія мае ўсе інструменты, каб стаць паўнавартасным сябрам альянсу. Па выніках сустрэчы ў Рызе яе ўдзельнікі падпісалі адмысловую дэкларацыю. Праўда, яе дэталяў журналістам не паведамілі. Александр Папко, Белсат, Рыга. Хітрая гульня на руку Москве ці нейкая цудадзейсная плынь свядомасці, якую нават няма сэнсу аналізаваць. Лукашенко прызнаў Крым расійскім, што выклікала шквал рэакцыяў як у Кіеве, гэтак і ў Москве. Што стаіць за гучнай заявою, ды як адрэагуе Украіна? Віталь Бабін. Де-факто это российский Крым. После референдума и де-юре Крым стал российским. Заява Лукашэнкі пра прызнанне Крыму расійскай тэрыторыі прагучала ў інтэрв'ю прапагандысту Дзмітрыю Кісялёву напярэдадні і не магла застацца без увагі кіраўніцтва Украіны.
На вялікі жаль, мы ўжо ўспрымаем Беларусь як патэнцыйную крыніцу пагрозы для Украіны. Мы ўжо перамясцілі сур'ёзныя сілы на нашу паўночную мяжу з Беларуссю. Так што цяпер мы маем паўночны фланг для абароны нашай краіны, але, вядома, патэнцыйнае прызнанне Беларусю акупаванага Крыму будзе пунктам невяртання ў нашых двухбаковых адносінах. І мы будзем дзейнічаць адпаведна, бо для нас Крым – гэта не поле для кампрамісаў. Публічна не прызнаваць Лукашэнку легітымным прэзідэнтам Беларусі заклікаў Кіеў былы дыпламат, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Сярод іншых прапановаў объявить персоной нон-грата посла Лукашенки, былога прэзідэнта ва Ўкраіне і выслаць яго з Украіны на радзіму у Беларусь. Трэцяе, увесці жорсткія прынцыповыя эканамічныя санкцыі украінскім урадам у адносінах да беларускага рэжыму. Што ж да апошняга, то Кіеў наўрад ці наважыцца разрываць эканамічныя стасункі з Менскам, прынамсі да моманту канкрэтных дзеянняў з боку Лукашэнкі, падкрэслівае Валерый Карбалевіч. Да і сам Лукашэнка, для якога галоўная мэта ўтрымання ўлады, думае пра эканамічныя наступствы ў апошнюю чаргу, кажа палітолог. Лукашенко хацеў бы, каб Масква падтрымала яго варыянт транзіту ўлады і гатовы за гэта, так сказаць, плаціць вельмі дорага. Тому что признание Крыма – это такая вельмі дорогая плата. А таму прызнанне Крыму расійскім нават у вачах лідараў постсавецкіх краінаў вельмі моцная страта рэпутацыі для Лукашэнкі, лічаць палітолог. Што ж да супольнага з прэзідэнтам Расіі візіту ў Крым, для гэтага варта дачакацца, як кажа прэс-сакратар Путіна Дмітрый Пяскоў, неабходнага моманту. Он может поехать только при одном условии – деньги. Напоминаю, что не первый случай, когда Лукашенко заявляет, что де-факто, де-юре, в общем-то, я признаю де-факто, там постоянно путает нас в этих понятиях, хотя они вполне прозрачные. Цягам усіх 7 гадоў з моманту акупацыі Крыму Лукашенко неаднаразова заяўляў, што паўвыспа дэ-факта застаецца расійскай тэрыторыяй. У 2019 годзе падчас сустрэчы з украінскімі журналістамі ён заклікаў Кіеў і Маскву дамаўляцца ў гэтым пытанні, ды заявіў, што украінцы самыя вінаватыя ў тым, што аддалі сваю тэрыторыю. А почему не воевали за свою землю? Почему отдали ее просто так? Ведь там не погиб ни один ваш генерал, ни один офицер. Так чей Крым? У жніўні 2021 года, праз год пасля гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў, Лукашенко намякнуў, што нават у самой Расіі статус акупаванай паўвыспы ясны далёка не для ўсіх. А ўжо ў лістападзе выказаў шкадаванне, што Владзімир Путін не запрасіў яго ў Крым. Віталь Бабін, Белсат. Улада пераконвае самую сябе і ўласных прыспешнікаў, што нібыта утаймавала незадаволеных, а пратэсты суцішыліся. Аднак рэжым баіцца відавочна будучыні і адмаўляецца верыць у свае ж словы. Сёння сілавікі ўзнялі новую хвалю ператрусаў і затрыманняў грамадскіх ды палітычных дзеячаў. Падрабязней Антон Каменскі. Чарговы ператрус у доме гомельскай журналісткі Ларысы Шчыраковай адбыўся зранку і доўжыўся амаль 1,5 гадзіны. Супрацоўнікі дэпартаменту фінансавых расследаванняў забралі тэлефон, фота і відэаабсталяванне ды накапляльнікі інфармацыі. Па сканчэнні яны адвезлі мяне ў дэпартамент фінансавых расследаванняў, хацелі дапытаць, але я скарысталася сваім канстытуцыйным правам не сведчыць супраць сябе, артыкул 27 Канстытуцыі, і допыт вельмі хутка скончыўся. Ператрус прайшоў і ў былога палізняволенага Михаила Жамчужнага. Человек 7, наверное, пришло с понятыми, с молоденькими ребятами. Вот. В основном искали гаджеты, компьютеры, документы, которые бы свидетельствовали, по их мнению, что я являюсь организатором каких-то экстремистских организаций, что я держу связь за границей. Гомель, Менск, Магілёў, Мазыр, Берасце, Рэчыца, Віцебск. Паводле праваабаронцаў, хваля ператрусаў і затрыманняў сёння закранула мінімум 10 грамадскіх і палітычных актывістаў. Так улады імкнуцца стварыць бачнасць кантролю над сітуацыяй, перакананая Ганна Красуліна. Для этого им нужна именно вот такая одномоментный выброс во все соцсети и во все медиа, одновременный вот выброс информации о том, что задержаны и 1, и 5, и 10, чтобы создавалась такая вот иллюзия, что очень много людей оказывается за решеткой. Ну, на самом деле, это, в общем-то, как сказать, обычная пиар-компания, пытающаяся загнать людей в страх. Учора Губазік затрымаў 11 чалавек за негатыўныя каментары пра смерць на вучэннях 2 расійскіх дэсантнікаў. Я приношу свои извинения семьям погибших военных. В настоящее время эти комментаторы
водворены в изолятор и привлекаются к уголовной ответственности по статье 130 Уголовного кодекса за разжигание социальной вражды и розни. Им грозит лишение свободы на срок до 5 лет. Силовики азначаюць, што негатыўныя каментары пра расейцаў пакінулі амаль 50 чалавек і абяцаюць знайсці кожнага. Они не думают о последствиях того, что они делают. Возможно, это просто попытка подлизаться к Путину. У Лукашенко действительно осталось мало возможностей, и вот его интервью, которое он сделал, оно тоже в этом ключе сделано. Это попытка такая изо всех сил показать, что дядя Путин не бросай. Тым часам праваабарончы цэнтр «Вясна» прывёў несуцяшальныя вынікі судовых працэсаў у лістападзе. У пратэставых крымінальных справах асуджаны не менш за 143 асобы. Агулам яны атрымалі 156 гадоў пазбаўлення волі і амаль 200 гадоў хіміі ды хатняй хіміі. Сярод асуджаных 23 жанчыны. Антон Каменскі, Белсат. Кожны беларус мае права без боязі супрацьстаяць захопу ўлады, ды як чарговы крок выраджэння яе канстытуцыйнаму перавароту, які называюць рэферэндумам. Гэтак на заяву начальніка аддзелу Губазіку пра пераслед за псаванне бюлетэняў адказаў юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і патлумачыў, на што яшчэ маюць права беларусы. Они вправе прийти на референдум и сделать свой бюллетень недействительным. Ни административная, ни уголовная ответственность за то, что гражданин сделает свой бюллетень недействительным и опустит его в урну для голосования, не предусмотрена. Избирательным кодексом также не запрещено делать бюллетень недействительным, либо делиться своим мнением о предстоящем референдуме, о том, какой выбор вы собираетесь сделать со своими родными, близкими, друзьями и соседями. Знайсці і пакараць тых, хто паспрабуе сапсаваць або ўкінуць пустыя бюлетэні, ці нават да гэтага заклікаць, выступіў напярэдадні ў эфіры тэлеканалу СТВ начальнік аддзелу Губазіку грамадзянін Арлоўскі. Ён мяркуе, што беларуская пазіцыя, якая з'ехала за мяжу, такім чынам хоча сарваць рэферэндум, каб яго не прызналі заходнія краіны. Стратэгія дэмакратычных сілаў палягае на тым, каб на рэферэндуме аб зменах у Канстытуцыю паставіць крыжыкі насупраць усіх прапанаваных варыянтаў, што зробіць бюлетэнь несапраўдным. Сёння ў Польшчы набылі моц папраўкі ў заканадаўства аб ахове дзяржаўнай мяжы. На 3 месяцы ўвялі забарону на наведванне 173 памежных участкаў, дзе дасюль дзеяла надзвычайнае становішча. У памежным канфлікце эскалацыя. Польшча ўскладае на Беларусь адказнасць за абстрэл з пнеўматычнай зброі ейнай тэрыторыі. Беларусь адмаўляе гэты факт. А меркаваны арганізатар міграцыйнага крызісу пагражае захаду спыненнем транзіту на энерганосьбіты. Болей распавядзе Юлія Цельпук. Толькі наперад і ні кроку назад можам пачуць ад уцеклых з Іраку. Бо я там не ў бяспецы, моя сям'я не ў бяспецы. Вось чаму. Калі я памру тут, гэта прымальна для мяне. Без праблем. Мы не хочам вяртацца. Згодна з пашпартамі 11 мігрантаў з Іраку і 3 з Самалі. Пешкі з дзецьмі, адной з якіх не можа хадзіць. Яны не здолелі прарвацца ні ў Польшчу, ні ў Літву. Іншыя знаходзяць больш дзівацкія шляхі. Гэта ладунак з запламбаванай фуры, якая прыехала з Беларусі ў Тамашаў-Мазавецкі. Падчас разгрузкі паліцыя знайшла ўнутры 5 грамадзянаў Іраку. Першы такі выпадак быў зафіксаваны ў Літве. На знак пратэсту Польшча пагражае закрыць мяжу для грузавікоў. Александр Лукашенко отказал. Когда меня будут душить поляки или еще какие-то там, я буду смотреть на какие-то контракты. Они решили закрыть поляки границу с Белоруссией. Ну хорошо, закрывайте. Мы не очень-то часто ездим в Евросоюз. Наш интерес сегодня в России, Китае и на Востоке больше всего. А если я закрою? Тогда вы подумайте, как вы энергоносители будете покупать в России. Казаць ад імя Расіі прынамсі неабачліва лічыць кіраўнік навукова-даследчага цэнтру Мізеса Ярослаў Раманчук. Пагаворка ідзе пра тое, колькі грузаў не атрымае Еўропа ад Расіі, таму што ёсць кантракт ад Расіі, ёсць нейкая страхоўкі, ёсць карныя санкцыі, і калі Лукашенко пачне ўжо дапякаць расійскім нафтабаронам і гэтым структурам, безумоўна, яны возьмуцца інакш за яго. Таксама будзе асіметрычны адказ. Бачым, што паглыбленне канфлікту
канфлікту магчымая. Сёння ад Міністэрства абароны Польшчы паступіла першае паведамленне пра абстрэл польскай інфраструктуры ў ваколіцах Тэрэспалю. Zostały zniszczone reflektory. Знішчаныя рэфлектары, якія выкарыстоўваюцца для асвятлення ўчастку нашай мяжы. З інфармацыі, якую сабралі службы на месцы здарэння, вынікае, што дайшло да абстрэлу з пнеўматычнай зброі. Слупы абстралялі з двух бакоў, адзначаецца ў справаздачы. Пнеўматыка, напэўна, не належыць мігрантам, бо яны не маюць зброі. Гаворка пра беларускія службы. Да асвятляльных мачтаў на тым адцінку не дастрэліш з пнеўматыкі. Да таго ж беларускія памежнікі нясуць службу толькі з баявой зброяй, адказаў на закіды беларускі памежны камітэт. Апошнім часам польскія службы і афіцыйныя асобы ўсё часцей становяцца аўтарамі падобных правакацыйных заяваў, якія не маюць нічога агульнага з рэальнасцю, выдумляючы абвінавачанні ў адрас беларускага боку. Праблемы на мяжы выдумкаю палякаў не назавеш. За мінулыя сотні польскія службы стрымалі 102 спробы нелегальнага пераходу мяжы. За апошні восеньскі месяц спробаў было 8800, а ў кастрычніку 17300. З пачатку года 40 000. Ад сённяшняга дня да 1 сакавіка ў 173 паселішчах Польшчы забаронена знаходзіцца немясцовым жыхарам. Еўракамісія ж прапанавала увесці на паўгады часовае заканадаўства для еўразвязу. Заканадаўства дасць магчымасць Польшчы, Латвіі і Літве мець больш працяглы перыяд для рэгістрацыі хадайніцтва прытулку, час для ўдакладнення, дзе знаходзяцца пункты для прыёму хадайніцтваў і гэтак далей. Мы павінныя зрабіць усё магчымае, каб дапамагчы забяспечыць больш гнуткае рэагаванне на межах у поўнай адпаведнасці з асноўнымі правамі мігрантаў. Прапановы маюць дазволіць мігрантам да 4 месяцаў прыбываць у памежных лагерах і зробяць магчымую больш хуткую дэпартацыю. 2 снежня з Менску запланаваны рэйс для мігрантаў, якія вяртаюцца дамоў. У гэты ж дзень еўразвяз афіцыйна апублікуе спіс кампаніяў, якія трапілі пад санкцыі, як датычныя да арганізацыі крызісу. Юлія Цельпук, Белсат. 1 снежня Всесветны дзень барацьбы са СНІДам. Яго арганізацыя аховы здароўя міжнародная заснавала, каб пашыраць веды пра эпідэмію, выкліканую распаўсюдам ВІЧ-інфекцыі. Дзяржаўныя, грамадскія і медычныя арганізацыі ў гэты дзень рэалізоўваюць асветніцкія ініцыятывы і ладзяць дыягностыку. Працягне тэму Ірына Дарафійчук. Інфармаванне і прафілактыка – такая мэта акцыяў, што ладзяцца сёння ў розных краінах з нагоды Усесветнага дня барацьбы са СНІДам. Актывісты, пацыенты, дзяржаўныя і міжнародныя арганізацыі ў Кіеве нагадалі пра важнасць тэставання як сродку прафілактыкі інфекцыі. Мы пераможам толькі тады, калі все ва ўкраіне зробяць тэсты і будуць клапаціцца пра сваё здароўе. Чым раней мы даведаемся пра свой дыягназ, тым лепш. Ва ўкраіне ВІЧ-інфекцыю лечаць бясплатна, лекі даступныя, і трэба пра гэта нагадваць не толькі сёння, а кожны дзень. ВІЧ-інфекцыя – дыягназ, які многіх палохае, але стаўленне да інфікаваных людзей у грамадстве паступова змяняецца, адзначае прадстаўнік міжнароднай арганізацыі барацьбы са СНІДам ва ўкраіне. І апроч шырокіх адукацыйных захадаў дапамагла ў гэтым пандэмія коронавируса. Каждый человек вдруг мог себя почувствовать в какой-то мере на месте человека, живущего с ВИЧ-инфекцией. Когда он понимал, что он не может переезжать с одной стороны в другую, что он не может выходить из дома, что он не может пойти на работу, что он постигает такое количество ограничений только потому, что где-то там за окном инфекционное заболевание. Пра тое, што дыскрымінацыя людзей з ВІЧ-інфекцыяй змяншаецца, пацвярджае і наш ананімны беларускі суразмоўца з пазітыўным ВІЧ-статусам. Але пры гэтым у Беларусі надалей бракуе інфармацыі пра гэтую інфекцыю, асабліва для моладзі. В школах проводят, да, я не спорю, конечно, проводят мероприятия, но именно они проводят так, как они хотят. И не всегда они говорят то, как есть на самом деле. То есть не такую достоверную информацию доносится до молодежи, до людей, так, как оно есть на самом деле. И из-за этого у нас люди плохо оснащены информацией и плохо знают. На дзень 1 лістапада ў нашай краіне жывуць больш за 23 000 ВІЧ-інфікаваных людзей. З іх больш за 5 000 у Менску. Найбольш новых выпадкаў лекары фіксуюць у асобаў ад 35 до 49 гадоў. Асноўны шлях перадачы інфекцыі – палавы. У Беларусі кожны ахвотны можа прайсці тэставанне, у тым ліку ананімнае. Падкрэслілі ўдзельнікі канферэнцыі, прысвечанай дню барацьбы са СНІДам. А дзякуючы таму, што пацыенты з пазітыўным ВІЧ-статусам маюць адмысловае лячэнне, антырэтравірусную тэрапію, працягласць і якасць іхнага жыцця параўнальная з людзьмі, у якіх няма ВІЧ-інфекцыі.
Зачастую, последние исследования показывают даже, что зачастую продолжительность жизни наших пациентов, она немного превышает продолжительность жизни общего населения за счет того, что они находятся под постоянным наблюдением врачей-инфекционистов и других специалистов лечебного профиля. И те, возможно, хронические либо острые заболевания, состояния, которые могут возникать, они будут выявляться на более ранних стадиях. Звярнуцца па неабходную дапамогу беларусы могуць і ў іншай краіне. Это неправительственная организация Ассоциация Димитра, которая находится в городе Вильнюсе на улице Кауна, где можно анонимно, бесплатно сделать тест на ВИЧ. Прайшло 40 гадоў з выяўлення першых выпадкаў хваробы, але СНИД застаецца глобальнай пагрозай. У свеце па стане на 2020 год амаль 38 мільёнаў чалавек мелі ВИЧ-пазітыўны статус. ЮНЕЙДС, сумесная праграма ААН у праблеме ВИЧ і СНИДу, папярэджвае, што цягам бліжэйшых 10 гадоў больш за 7,5 мільёнаў смерцяў могуць быць звязаныя са СНИДам. Ірына Дарафейчук, Белсат. Далее ў эфіры журналіст і палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў абмяркуе з калегам Валерам Карбалевічам заявы Лукашэнкі пра ядравую зброю ды прызнанне Крыму расійскай тэрыторыяй. Размова Цыганкова адразу пасля нашага выдання. А ў аб'ектыве на гэты час усё. Да пабачэння.